Яны без танца не існуюць ні дня. Менавіта на экспазіцыі раскрываецца гэта тэма ў сюжэтах фотаздымкаў і дэманструюцца сцэны жыцця рознага перыяду артыстаў ансамбля кафедры універсітэта культуры і мастацтваў. За амаль чвэрць стагоддзя свайго існавання змяняліся касцюмы і рэпертуар, але заўсёды заставаўся адданы глядач. Остался неизменным энтузиазм участников этого коллектива, остался неизменным поиск, эксперимент балетмейстерской деятельности, осталось неизменным желание показать свои работы широкой публике. И остался неизменным успех этой публики. У нас есть свои зрители, благодарные. Тут не толькі фотаздымкі, розныя ўзнагароды і замалёўкі першых касцюмаў, але ёсць і відэашэраг. На ім фрагменты з выступленняў розных пакаленняў салістаў і артыстаў ансамбля кафедры, пачынаючы з першых крокаў і заканчиваючы сённяшнімі імпрэзамі на сцэне. Все равно весь вот этот путь, который мы прошли, он настолько интересен, но нам кажется, что самое интересное еще впереди. Экспазіцыю можна не толькі глядзець, яе трэба уважліва разглядаць, бо тут сапраўдная панарама сучаснай харэаграфічнай культуры. На фотаздымках некалі артысты ансамбля кафедры, якія раней былі яе студэнтамі, але ўжо сёння перадаюць накоплены вопыт. Начался отчет моей творческой деятельности в ансамбле как артиста, а далее уже и как репетитора и балетмейстера, в том числе в репертуаре ансамбля на сегодняшний момент есть и номера, поставленные мною. Ансамбль кафедры харэаграфіі быў створаны ў 1995 годзе пад кіраўніцтвам Святланы Гудкоўскай, якая і да гэтага часу штодня сустракае сваіх навучэнцаў, каб расказаць аб усіх танцавальных тэндэнцыях і навучыць нечаму новому.